Думаеце, з беларускага існуе толькі свет танкаў і варгеймінг? Калі так, то я цябе здзіўлю. У гэтым відэа ты даведаешся пра беларускія гульні, якія дакладна вартыя тваёй увагі і падтрымкі. І сярод іх ёсць гульня, афіцыйным амбасадорам і інвестарам якой стаў сам Крыштіяну Роналду. Хочаш даведацца якая? Даглядзі гэта відэа да канца. Пачнем з гульні, рэліз каторай запланаваны ўжо на 14 красавіка. Hollywood Animal ад Whippy Studio. Гэта менеджмент-стратэгія, у якой ты кіруеш кіноіндустрыяй і выбудоўваеш свой шлях у свеце кіно. Ты можаш стварыць мільярдны блокбастер-монстр, маленькую студыю для артхаусных фільмаў альбо фабрыку трэшу, што кідае выклік добраму густу. Але кіноіндустрыя гэта не толькі фільмы, а і гульні за кулісамі. Цэнзура, карупцыя, мафія, здрады і альянсы. Усё гэта частка шоу-бізнесу, і толькі ты вырашаеш, якім шляхам пайсці. Будзе шанец іх абрадаць і пашпіёніць. Нас чакае шмат цікавых механік і магчымасцяў, над якімі замарочыліся распрацоўшчыкі. Мне вось асабліва цікава, што будзе, калі паспрабаваць прапіхнуць якую-небудзь павестачку ў залатым Голлівудзе. І што пра гэта напішуць часопісы і якая будзе рэакцыя гледача. Каб далёка не хадзіць, другая гульня таксама ад Whippy Studio і называецца The Eternal Life of Goldman. Выглядае на проста цудоўна і ад маляўнішага стылю ў мяне захопвае дух. У гэтым захапляльным платформеры ты даследуеш велізарны архіпелаг, намаляваны ад рукі, натхнёны старажытнымі легендамі. Гульня прапануе класічную анімацыю фрейм-бай-фрейм і унікальную атмасферу. Твая мэта – перамагчы загадкавае боства, сутыкнуўшыся з небяспекамі і таямніцамі гэтага дзіўнага свету. Мне стыль гульні нагадвае лепшыя творы студыі Гіблі. Кожны кадр прасягнуты цеплынёй, дэталёвасцю і адчуваннем цуду. І судзячы па колькасці лакацый у трэйлеры, наперадзе ў Голдмана шмат прыгод. Мы крок за крокам будзем адкрываць для сябе гэты свет, дзе кожны востраў, новая гісторыя, новая загадка і, магчыма, адказ. Яшчэ адна гульня, якая ўпэўнена ўразіць кожнага, гэта Мінск ад студыі Sword Sign. Графіка такая, што можа пацягацца з AAA гульнямі. Мінск – гэта прыгодніцкі сурвайвал-хорар у пастапакаліптычным свеце. Ты кіруеш андроідам, створаным інжынерам, які змагаецца за выжыванне. Гарады акутаныя таксічным туманам, і апошнія рэшткі цывілізацыі хаваюцца ў гіганцкіх руінах. Аднак, калі твой андроід сустракае іншага робата, які кіруецца біёлагам, іх сувязь становіцца чымсьці большым, чым проста барацьба за жыццё. Разам яны спрабуюць даведацца, што прывяло да разбурэння свету, пераадольваючы небяспечныя тэрыторыі, варожыя машыны і бязлітасных марадзёраў. Гульня прапануе захапляльны геймплей, глыбокі эмацыйны сюжэт, унікальны вертыкальны дызайн узроўню і высокую візуальную стылістыку, дзякуючы тэхналогіям Unreal Engine. Напрыканцы мы бачым кадры з плейтэста, і варта мець на ўвазе, што візуальнае афармленне і функцыянальнасць гульні могуць істотна адрознівацца ад фінальнай версіі. Далей у нас гульня Replaced ад каманды Sadcat. Напэўна, адна з самых чаканых беларускіх гульняў апошніх гадоў. Рэліз перанасіўся ўжо некалькі разоў. А прэм'ера трэйлера ў 22-м годзе адбылася на хвілінучку на Game Awards. Гэта кінематаграфічны піксель-арт-платформер, дзе фантастычная 2.5D графіка спалучаецца з насычаным сюжэтам і дынамічным геймплеем. Дзені разгортваюцца ў альтэрнатыўных 80-х, у свеце, дзе тэхналогіі зайшлі занадта далёка. Ты гуляеш за Рыч, штутны інтэлект, які апынуўся ў чалавечым целе супраць уласнай волі і спрабуе адаптавацца да жыцця ў Піксі-Сіці і яго наваколле. Калі табе падабаюцца неонавыя атмасферныя гульні, як Катана Зіра альбо The Last Night, то Replaced дакладна не расчаруе. Асобна хочацца адзначыць, што саундтрэк тут проста неймаверны. Мне нават падаецца, што па трапнасці настроя яна цалкам стаіць у адным шэрагу з саундтрэкамі самых вядомых кіберпанк-праектаў. FIFA? Не трэба, бо ў нас ёсць UFL. Пакуль што толькі на PlayStation і Xbox. Рэліз на ПК запланаваны на 25 год.
І так, пра Крыштіяна Роналда гэта быў не клікбейт. UFL гэта шматкарыстальніцкі футбольны сімулятар, які ўжо складае канкурэнцыю FIFA і eFootball. Гульня арыентавана на справядлівую гульню без донату. Ідэя простая. Ты ствараеш каманду сваёй мары і гуляеш без фінансавай перавагі. Толькі скіл. Такі вось наш адказ лутбоксам і pay to win. Чакайце, забылася сказаць, што гэта яшчэ free to play. Калі ты фанат футбольных сімулятараў, варта сачыць за гэтым праектам. Адносна недавно 22 Studio распачала распрацоўку Багны. Багна – гэта псіхалагічны сурвайвал-хорар з глыбокай атмасферай. Па назве не цяжка здагадацца, дзе разгортваюцца падзеі. А па дызайне, што беларускія матывы і культура дакладна пакінулі свой адбітак. Спадзяёмся, што ў цізеры пакажуць, ад каго мы будзем спрабаваць выжыць. І ці будзе гэта істота міфалагічнай. Гулень пра сярэднявечча шмат не бывае. Мы ўжо чакаем гульню пра Тураўскае княства, Tales of Meadows, але на падыходзе яшчэ і пра полацкае, і называецца яна Losted ад студыі Сектор 13. Losted гульня ў жанры RPG з выглядам ад трэцяй асобы, з элементамі стэлс-экшана. Галоўны герой – вучоны Блейк Норман, чый эксперымент па стварэнні тэлепорта заканчваецца трапленнем у мінулае, дзе яго чакаюць сустрэчы з гістарычнымі асобамі, а таксама бітвы з нячысцікамі з беларускіх казак і легенд. Праект упершыню паказалі яшчэ ў 22 годзе, але з таго часу каманда перажыла шмат зменаў. І вось нарэшце з'явіліся навіны і новыя кадры. Відэа, праўда, з тьютера, таму якасць адпаведная. Але варта адзначыць, што ў распрацоўцы выкарыстоўваюцца тэхналогія захопу рухаў. Чакаем дэма з нецярпеннем. Нягледзячы на недаравальную сітуацыю з беларускай мовай і ў свеце танкаў, новы тайтл ад Wargaming таксама патрапіў у наш ліст. Ранні доступ Steel Hunters стартаваў ужо 2 красавіка. Гэта free-to-play PvP-PvE шутер, дзе вы будзеце кіраваць футурыстычнымі мехамі. Вашая задача – палепшыць свайго хантера, узброіцца до зубоў і ператварыць супернікаў у металалом. Фармат бітваў 6 каманд па 2 чалавекі, і толькі адна зможа выбрацца з паляўнічых зямель. Ці зможаце вы выжыць і дамінаваць на полі бою? Калі табе спадабалася якая-то з гульняў, падтрымай распрацоўшчыкаў і дадай яе сабе ў Steam. Усе спасылкі будуць у апісанні да відэа, а таксама распавядзі пра яе сваім сябрам. На гэтым у мяне ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд.